На Білсаті короткий огляд новинок авторку 6 червня. Для вас працює Олександр Борозенко. Вітаю. Теракт і техногенна катастрофа. Російські окупаційні війська ночі подорвали Каховську ГЕС. Подрыв отбылся близко 3 годины у ночи. У вынику выбуху знищены 11 28 пролетов дамбы ГЭС. Сама станция цалком сышла под воду и не подлягая обновлению. Под погрозой затопления опынулись около 80 поселищев. Узровень воды у некоторых местах поднялся на 10 метров. Влады Херсонской области почали эвакуацию населения. Варто зазначить, что поведомления про заминование российцами Каховской ГЭС приходили с осени минулого года. Президент Украины Владимир Зеленский скликал терминовое поседжение Рады национальной безопасности и обороны. На думку спикера силов обороны Поудня Украины Натальи Гуменюк, подорвавши Каховскую ГЭС, российцы спробуют не допустить контрнаступу ЗСУ. Подрыв российцами Каховской ГЭС – это принципово новый этап российской агрессии. По скриптум коротко об выниках поседжения ставки. Ничто и никто, ни один российец не спынит вызволение Украины, час якого надыхотись. Со своего боку российские улады спочатку отмовляли подрыв ГЭС, а после пошли виноватить украинский бок. Мы протягиваем сочить за ситуацией вокруг подрыву Каховской гидроэлектростанции. Оперативная информация тягом дня у социальных сетках Белсату и вечеровым информационным эфире. Беларусь может статься чальцом Рады безопасности ААН. Сегодня у Нью-Йорка в межах 77-й сессии Генеральной Ассамблеи ААН отбудутся выборы непостоянного чальца Рады Безпеки на 2024-2025 годы. На место претендуют Беларусь и Словения. У Раду Безпеки ААН уходит 5 постоянных чальцов – Великая Британия, Китай, Россия, США и Франция – и 10 непостоянных, яких обирают термином на 2 годы. Один з найбольш вядомых лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, гэтак званы палітолаг Вадзім Гігін, ад сёння дырэктар нацыянальнай бібліятэкі. Цяпер у галоўнай бібліятэцы краіны хіба варта чакаць кадравых чыстак. Палізняволенай Яні Пінчук прысудзілі 12 гадоў зняволення. Вырак агучыла гэтак званая суддзя Любоў Сімахіна. Яну затрымалі ў Санкт-Петербурзе ў лістападзе 2021 года, а ў жніўні 2022, нягледзячы на забарону экстрадыцыі ад камітэту правоў чалавека ААН, выдалі для суда ў Беларусь. Дзяўчыну судзілі паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодэксу. Ёй інкрымінавалі стварэнне экстрэмісцкага фармавання, удзел у тэрарыстычнай арганізацыі, распальванне варожасці, заклікі да прычынення шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі і навучання або фінансаванне асобаў для ўдзелу ў мас. Батька палізняволенай журналісткі Ксеніі Луцкіной распавёў пра стан здароўя дачкі. У інтэрв'ю выданню «Народная воля» Алег Луцкін распавёў, што ў Ксеніі, у якой анкалагічная хвароба, здараюцца прыступы, яна страчвае прытомнасць. Родныя намагаюцца перадаваць Ксеніі неабходныя лекі. Палізняволеная цяпер у чарзе на МРТ, якое ёй да гэтага часу не зрабілі. 35 з 35 крылатых ракетаў былі знішчаныя гэтую ноччу над Украінаю. Расійскія войскі вялі атаку з раёну Каспійскага мора з 6 бамбавікоў. Большасць ракетаў ляцела на Кіеў. У сталічнай вайсковай адміністрацыі паведамілі, што СПА збіла 20 паветраных цэляў. У выніку падзення абломкаў пашкоджанае дарожнае пакрыццё, электраліній тралейбусных шляхоў. Позно ўвечары пад абстрэл трапіў і Харкаў. Паводле мэра гораду было чуваць некалькі выбухаў. Адна з ракетаў трапіла ў дарогу ў цэнтральным раёне. Засталася велізарная варонка. Пашкоджаныя камунікацыі. Папярэдне абстрэл вёўся ракетамі С-300. Інфармацыі пра пацярпелых няма. Знаны амерыканскі гісторык Тымаці Снайдер станецца голасам Алеся Бяляцкага падчас найбуйнейшага форуму ў справе правоў чалавека ў Нарвегіі. У межах сёлетняга форуму «Свабоды» у Осло пакажуць арт-інсталяцію Андрэя Курэйчыка «Галасы новай Беларусі». Гэта 16 маналогаў беларускіх палітычных вязняў, у тым ліку Марыі Калеснікавай, Алеся Бяляцкага, Мікалая Статкевіча, Марыны Золатавай ды Ігара Лосіка. Іх агучаць амерыканскія акторы ды выкладчыкі Ельскага ўніверсітэту. Часам праўда не патрабуе нічога, акрамя таго, каб яе выказалі даслоўна, зазначае аўтар інсталяцыі Андрэй Курэйчык. Беларускі гурт «Шума» прэзентаваў сваю версію легендарнай «Купалінкі». Купалінка,
Так само музыки обвестили конкурс ремиксов знакомитого спеву с призом у $1000. Так как Купалинка святкуе 100 годзе, давайте разом дамо гэтай песні другое жыццё и зробим так, каб Купалинку спявалі па ўсім свете, зазначыў гурт у сваім інстаграме. И гэта ўсе навіны у кароткім аглядзе. Заклікаю вас каментаваць, ставіць лайкі і дзяліцца нашым выданнем. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня, як заўсёды, глядзіце ў аб'ектыве о 20-й гадзіне. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.